Пік другой хвалі COVID-19 у Беларусі прагназуецца на лістапад. Мяркуецца, што ў той ці іншай ступені гэтая хваля будзе трываць да студзеня-лютага наступнага года. Зыходзячы з такіх прагнозаў, галоўная установа аховы здароўя рэгіёна Брестская абласная клінічная бальніца знаходзіцца ў стане гатоўнасці. На сегодняшний день мы увеличили всего лишь на 40 коек инфекционное отделение со 120 до 160. Перепрофилирование отделений других в стационаре пока не требуется, потому что в целом количество пациентов у нас в стационаре колеблется от 90 до 120, и цифру 120 практически не превышает, учитывая то, что мы госпитализируем пациентов из близлежащих районов области. У выпадку вострай неабходнасці пры змяненні підсітуацыі бальніца мае дакладны план па перапрафіліраванні аддзяленняў. Ёсць магчымасць разгортвання да 300 ложкаў. Яшчэ падчас першай хвалі медыкі атрымалі багаты досвед у лячэнні пацыентаў з каронавірусам. Сёння дзейнічаюць дакладныя пратаколы для аказання дапамогі хворым з рознай ступенню цяжкасці. Каля 80% хварэюць у лёгкай форме. Праз крытычную, калі патрабуецца штучная вентыляцыя лёгкіх, проходит каля 5% пациентов. Мы обеспечены полностью аппаратами искусственной вентиляции легких. Кроме того, за истекший период мы обновили парк этой аппаратуры. Мы приобрели за счет спонсоров новых 3 аппарата, и в октябре, в ноябре предполагается поступление еще 6 аппаратов искусственной вентиляции легких. Однако, как показала жизнь, у нас даже чрезмерный парк этих аппаратов, потому что мы не более 30% от существующих использовали в прошлую волну вируса. Надеемся, что и в эту волну большего количества не понадобится. У бальніцы адзначаюць і дзяржаўную падтрымку ў барацьбе з каранавіруснай інфекцыяй. Дадаткова установа аховы здароўя з абласнога бюджэту атрымала 800 000 рублёў на правядзенне прафілактычна-лячэбных мерапрыемстваў, а таксама 360 000 у межах трансгранічнага супрацоўніцтва з Польшай. На сённяшні дзень каронавірус – інфекцыя, з якой грамадству даводзіцца жыць. Інфекцыяністы не адвяргаюць і прыходу трэцяй хвалі ў наступным годзе. Вераніка Якавец, Александр Сівіцкі, телерадиокомпания «Брест».